4, пачалі. Добрага ранку. Вы глядзіце «Добраранак». Той, хто не прачнуўся, ніколі не даведаецца, дзе знаходзіцца самы высокі будынак. А дзе самая незвычайная школа? І хто лічыцца самым хуткім у свеце. І дзе? Ой, а куды знік наш Ваня? І праўда. Учора дамаўляліся, што разам будзем весці «Добраранак». Трэба зрабіць паузу і шукаць яго. Паважаныя гледачы, нам прыйдзецца ненадоўга зрабіць перапынак, таму што наш вядучы Ваня некуды знік. І мы зараз жа аб'яўляем Ваня пошукі. Кася, якія такія кошыкі? Не кошыкі, а Ваня пошукі. Ваня і пошукі, разумееш? А, цяпер разумею. Мы пачынаем? Я лічу, што нам з табой, Лесічак, адным не справіцца. І праўда, трэба гледачоў на дапамогу падключыць. Сябры, паглядзіце уважліва вакол. Нашага Вані няма? Можа, ён да каго з вас у госці завітаў? Няма яго? Дзе ж ён падзеўся? У пакоі яго дакладна няма? Не, у пакоі няма. І пад сталом няма. І яго нідзе няма. Ёсць у мяне ідэя. А што, калі Ваня? Што? Давай паспрабуем такі спосаб. Толькі ці атрымаецца? Зараз ён будзе тут. Зараз будзе тут. Што гэта? Гэта сон? Я сплю? Прачынайся, Соня! Ты забыўся, пра што мы учора дамаўляліся? Ой, прабачце, няўжо я праспаў? А Ваня за Соня! Ваня за Ды хопіць вам! Я учора вельмі цікавую кніжку чытаў, адарвацца не мог. А сёння праспаў усё, што толькі можна. Ваня, мы ж дамаўляліся, што разам «Добраранак» пачнем, цікавыя навіны адшукалі, а ты? Зразумеў сваю памылку. Давайте запустим мультфільм «Я прачнуўся як след» і будзем весці праграму, як і дамаўляліся. Готовность номер 1, 3, 4, эфир! Добрага ранку! Сёння вас чакаюць самыя свежыя дзіцячыя навіны. І самыя неверагодныя факты. А вас, паважаныя гледачы, мы запрашаем таксама удзельнічаць у нашай праграме. Будзем разам складаць самую лепшую дзіцячую перадачу. І адразу наша першае пытанне. Ці ведаеце вы, колькі паверхаў у самым высокім будынку? А мне можна свой варыянт прапанаваць? Канешне, можна. Можа, ён будзе правільным? Мой адказ 100. Ого! 100 паверхаў? Такое толькі ў казках бывае. Лесік, а які у цябе адказ? Паверхаў 50, не больш. Спытаем, якія варыянты ў нашай вялікай каманды добраранкаўцаў. Вельмі многа адказаў, і ўсе яны розныя. Які ж з іх правільны? Давайте правяраць. Давайте. Гэта і ёсць самы высокі будынак на зямлі. Так і ёсць. Паспрабуйце падлічыць, колькі ў ім паверхаў. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 8, 9, 50. Не збівайце мяне, я лічу. Кася, тут больш за 100 паверхаў дакладна. 163 паверхі, калі быць дакладным. Ого, і колькі такі дамок у вышыню? 828 метраў. Ого! Ваня, а ты ведаеш, дзе знаходзіцца самы высокі будынак свету? У Аб'яднаных Арабскіх Эміратах. У яго нават ёсць сваё імя. Скажы яшчэ і прозвішча. Гэты будынак мае назву Бурдж-Халіфа, што ў перакладзе з арабскага гучыць як вежа халіфа. І ці даўно такі будынак упрыгожвае зямлю? А ганаровае адкрыццё адбылося 7 гадоў таму. А зараз гэта вежа як вялікі горад. Там і офісы, і магазіны, і кафэ, і жылыя кватэры. А школы ў такім будынку няма? Школы няма. Але давайте спытаем нашых гледачоў, дзе знаходзяцца самыя незвычайныя школы. Пакуль гледачы думаюць, я раскажу, што дакладна ведаю.
Ты расказвай, Лесік, а мы з Касей пакуль паспрабуем знайсці фота незвычайных школ у камп'ютары. Я дакладна ведаю, што ёсць школа, якая знаходзіцца пад зямлёй. Вось твоя школа, Лесік. Ой-ой-ой. І знаходзіцца яна ў амерыканскім горадзе Рэстан. Прычым тут так утульна, што вучні нават не адрозняць яе ад звычайнай школы. Толькі вучні і настаўнікі гэтай школы ніколі не адкрыюць сакрэт, ці вучацца там чараўнікі-гномы. А вось яшчэ адзін цікавы будынак школы. Быццам паліца з кніжкамі. Дзе такая знаходзіцца? У Грузіі, у горадзе Заўдзідзі. Калі добра прыгледзецца, можна прачытаць назвы сусветна вядомых кніг. Нешта доўга мы за камп'ютарам сядзім. Давайце зробім невялікую размінку. А я прапаную паглядзець мультфільм. Дзяўчынкі, хлопчыкі, далучайцеся. А цяпер адкажыце, хто самы хуткі ў свеце? Тут варыянтаў быць не можа. Я. Што значыць я? Ты адказваць будзеш? Я ўжо адказала. Самая хуткая ў свеце гэта я, Кася. Ваня, ты гэта чуў? Калі гэта Кася самай хуткай стала? Напэўна, толькі што. Зусім не важна калі. Галоўнае, што я ёй стала. Цікава, з якой хуткасцю ты зможаш прабегчы 100 метраў? З хуткасцю адна Кася ў секунду. Гэта як? А вось так, адна Кася сюды, а адна Кася туды. Хутка, правда? Хутка, ды не вельмі. Як не вельмі? Хіба хто-небудзь хутчэй мяне хадзіць і бегаць можа? Сябры, як вы лічыце, хто самы хуткі на зямлі? Зноў столькі адказаў? І я агучу правільны. Самая хуткая жывёла на зямлі – гепард. Напэўна, хуткасць яму дадаюць шматлікія плямкі. Можа быць і так. А можа, уся справа ў трэніроўках. Хто многа трэніруецца, у таго самы лепшы рэзультат. Давай, гавары хутчэй пра рэзультаты. А рэзультат такі. Гепард за 2 секунды можа разагнацца да хуткасці 75 км ў гадзіну. Гэта як хуткі аўтамабіль. А бегчы гепард можа з хуткасцю 115 км ў гадзіну. Сапраўдная Формула-1 атрымліваецца. І гэта значна хутчэй, чым нейкія там Касі. Не значна, а трошкі хутчэй. А я ўвогуле такі ж касцюмчык з плямкамі апрану, яшчэ паглядзім, хто каго. А чаму б нам не наладзіць сваю добраранкавую алімпіяду? А калі? Можа, мы зараз жа? Будзем бегаць, скакаць, мячы падкідваць, канат перацягваць. Сябры, і вы далучайцеся. Складайце свае каманды. Выходзьце на спартыўныя пляцоўкі і займайцеся. Толькі галоўнае ўсё рабіць у самым добрым настроі. І не забудзьцеся кепкі і панамкі, калі на вуліцу выходзіць будзеце. А давайте зараз мультфільм паглядзім, а потым алімпіяду наладзім. Цудоўнага ўсім настрою. І не забудзьцеся, што мы сустрэнемся заўтра зранку У нашым добраранку!